Вітаю, поважанные сябры. У нас на канале долго не было новых перадачаў, але зараз ёсць планы продолжить працу и рабіць нейкія новые відео. Таму перадусім я спрабую растлумачыць, чаму насамрэч так адбылося і як мы спрабуем продолжить нашу працу цяпер. Дык вось, калі мы пачыналі гэты канал, мы гэта рабілі з вельмі выдатнай такой камандай, якая са свайго баку рабіла дизайн наших перадачаў сідаў, наших відеопадкастаў, так бы мовіце. І я спадзяваюсь, што больш-менш гэта адбывалася паспяхова, але потым з'явілася так, што у гэтай выдатнай каманды было шмат больш важлівай працы, і таму проста ўжо не было магчымасці агульна разам працаваць над гэтымі нашымі праектамі. Але зараз ужо, на жаль, альбо не на жаль, адбылося так, як адбылося, хаця і не з гэтай камандай, але зноў з'явілася магчымасць нешта рабіць, нейкія відео. Таму хай і без такого выдатного дизайну, як нам рабілі наши партнеры, спрабуем рабіць нешта зноў. Перадусім хочу сказать, что весь гэты час мы не сидели без працы, мы таксама нешта рабілі, і мага быць нехта з вас пра гэта ведае. За гэты час, па-першае, мы прэзентавалі праект Канстытуцыі Смаленскай Рэспублікі, і, дарэчы, на гэтай імпрэзе быў прысутны Зенон Станіславович Пазняк, і гэта, канешне, для нас вялікі гонар, і вельмі ён так пазітыўна пра гэта потым казаў і некалькі разоў. Але таксама у мінулым лістападзе мы стварылі ў Варшаве Пскоўскі рэспубліканскі цэнтр. Гэта, так бы мовіць, практычны бок нашай працы, але тое, што датычыцца канцэптуальнай нашай працы, мы падрыхтавалі ды прэзентавалі праект гэтага дакумента. Гэта праект Крымская дэкларацыя. І, дарэчы, гэта было зроблена не толькі на прэзентацыі гэтага Пскоўскага рэспубліканскага цэнтру, але разам з гэтым адбылася невеличкая такая конференция Пскоўского да нашего Смоленского республиканских центров на падмурце Усходняя Крыўская платформа. Таму Усходняя Крыўская платформа, яна ўжо існуе некалькі гадоў. Але зараз мы падрыхтавалі разам з нейкімі дзеячамі беларускага нацыянальнага руху і з беларускімі навукоўцамі гэты ідэалагічны і канцэптуальны дакумент, праект, падкрэслю, дакумента для абмяркоўвання усходнекрыўскай ды беларускай грамадскасці, які мы бачым падмуркам, мы спадзяваемся, прынамсі, на гэта, наша спаўпраца ў будучыні. Пра што ідзе мова? Перадусім, я, дарэчы, хочу
так бы мовіць, зрабіць невялічкую такую рекламу артыкулу, великому артыкулу нашего сябра, белорусского профессора Виктора Корбута «Мы ратаі святла крывічі». Вось гэта артыкул, які я так моцна раю прочитать кожнаму, кто просто хоче зразумець контекст того, что мы зараз абмяркоўваем. Гэта па-першае. Па-другае, мага быць нейкі нават нашы сябры, но так будут здзіўлены тому, что мова ідзе пра нейкую крыўскую альтэрнатыву. І асабліва сёння, калі ёсць гэтыя нездаровыя дыскусіі вакол так званого літвінізму, ужо просто люди негативно ставятся до чегось такого нового, что может выглядать как выклик белорусской национальной идеи. Тому передусім я хочу заўважыць, что усё гэта не з'яўляецца ніякім выклікам беларуская нацыянальная ідэя, то бок у гэтым дакуменце, у гэтым праекце мы падкрэсліваем, што адзіная нацыя гэтага крыўскага абшару, якая існуе і якая насамрэч можа быць у будучыні падмуркам існування гэтага крыўскага прастору, з'яўляецца менавіта беларуская нацыя. Прынамсі, беларускі этнас, беларускі народ, які ёсць і які мае перед сабой альбо перед сваім уласным нацыянальным авангардам мету стварання паўнавартаснай сучаснай нацыі. Так вось, такой нацыяй у гэтым прасторы з'яўляецца нацыя беларуская. Таму просто не варта успрымаць гэтую ідэю, гэтую новую крыўскую ідэю, як нейкі выклік беларушчыне альбо як нейкую альтэрнатыву беларушчыне, беларускай ідэнтычнасці, нацыянальнаму праекту, руху, гэтак далей, накшталт так званого літвінізму, які просто ён адмаўляе в основании альбо у перспектывах беларускай нацыі і кажа пра тое, што просто павінна існаваць ідэнтычнасць літвінская, а не беларуская. Конечно, нет. То бок гістарычна мы разумеем, конечно, што калі пачало фармавацца у канцы 19 стагоддзя паўнавартасная беларуская нацыянальная, беларускі нацыянальны рух, былі насамрэч розныя варыянты, былі краёўцы і гэтак далей, але зараз усё гэта ўжо ў мінулым. То бок гістарычны выбар зроблены і альтэрнатывы беларуская нацыя у гэтай прасторы няма. Калі мы кажам, калі мы размаўляем менавіта про беларускую нацыю, таму што датычыцца усходне-крыўскага фрагменту гэтая прастора, там трошечку спецыфічная сітуацыя, і пра гэта я далей таксама скажу пару словаў. Так вось, менавіта таму мы кажам пра новую крыўскую ідэю, таму што старая крыўская ідэя, якая была, альбо як прынамсі яе зараз спробуюць прадставіць нейкія яе апаненты, яна насамрэч мае нейкі такі імідж, што яна адмаўляе
існаванне беларускай ідэнтычнасці, у праве на назву беларуская нацыя, таксама як гэта робіць літвінізм. Але што датычыцца новая крыўская ідэі, прынамсі, як яна ёсць і сфармуліравана вось у гэтай брашуры, яна нічого такого не робіць, і яна зыходзіць з таго, што існуе як нацыя менавіта беларуская. Ну, таму, канешне, можа паўстаць пытанне, а навошта тады ўсё гэта? Все гэта неабходна зараз, па-першае, таму што цяпер пачынаецца развіццё так званага декаланізацыйнага руху на тэрыторыі сучаснай так званай Расійскай Федэрацыі, і таксама у эміграцыі вось узнікаюць розныя нацыянальныя, а таксама рэгіяналісцкія рухі, накшаль татарскага, буряцкага і гэтак далей, але таксама тыя рухі, пра якія ўжо некалькі разоў казаў Зенон Станіславович Пазняк. То бок гэта рухі, якія датычуцца сённяшніх, умоўна расійскіх альбо рускіх рэгіёнаў, але якія маюць прэтэнзію на альтэрнатыўную ідэнтычнасць і незалежную будучыню гэтых рэгіёнаў. І насамрэч такіх рэгіяналісцкіх праектаў іх шмат: сібірскія, кубанскія, казачі, інгерманландскія, гэтак далей. І все гэта выдатна, гэта нашы хаўруснікі. Мы маем з імі вельмі выдатныя працоўныя адносіны, суадносіны, але сярод гэтых рэгіяналісцкіх альбо этнарэгіяналісцкіх праектаў ёсць таксама тыя, якія этнічна, палітычна, гістарычна, культурна яны звязаны менавіта з Беларусю, з беларускім прасторам. Гэта тое, што датычыцца Смоленского республиканского руху, Псковского республиканского руху. У перспективе гэта таксама бранские, цверские регионалисты. Канешне, тут таксама можа узнікнуць пытанне, калі яны павязаны з Беларусю, дык чаму б іх просто не назваць беларускімі, прабеларускімі, альбо усходнія беларускімі, напрыклад, як вось мы гэта абмяркоўвалі з Зеноном Станіславовичем у тым ліку. Насамрэч, магчыма іх назваць і так, у пэўным сэнсе, але ёсць некія нюансы. І гэтыя нюансы, яны ёсць з некалькіх бакоў. Таму, напрыклад, калі Зенон Станіславович, разважаючы пра нас, ён просто кажа, што гэта нашы хлопцы, гэта беларусы, так, канешне, для нас гэта гонар, калі гэта кажа Зенон Станіславович Пазняк, і мы ад гэтага адмаўляцца не будзем, у тым ліку і таму, што гэта насамрэч тое, што адчуваюць шмат хто з нас. Але праблема існуе з дзвюх бакоў. Па-першае, вось тая сучасная беларуская ідэнтычнасць, якая сфармавалась за 20-е стагоддзе, на жаль, яна і яе носьбіты, перадусім, яны не ўспрымаюць жыхароў гэтых усходнебеларускіх, так бы мовіць, земляў як паўнавартасных беларусаў. Будзем шчырамі.
І гэта насамрэч зразумела, таму што, ну, напрыклад, калі б мы зараз жылі вось у канцы 19 стагоддзя, калі беларускі нацыянальны рух і беларуская нацыянальная ідэнтычнасць яны толькі фармаваліся, і большасць, напэўна, ейных актыўных носьбітаў яны былі неофітамі. Таксама, як гэта магчыма казаць сёння і пра нас. Але сёння сітуацыя змянілась, і яна драматычна змянілась за 20 стагоддзе, таму што з'явілась ужо некалькі генерацыяў людзей, для якіх беларуская ідэнтычнасць гэта не прадукт свядомага выбару. Хаця, канешне, мы разумеем, што ў значнай меры гэта так нават для вось паўнавартасных альбо намінальных беларусаў, якія пачынаюць вучыць сваю мову, гісторыю, гэтак далей. Але просто іх сітуацыя адрозніваецца ад нашай, таму што прынамсі гэтыя людзі, і хаця яны не размаўлялі па-беларуску і гэтак далей, яны ўжо нарадзіліся вось у сем'ях, у якіх былі бацькі беларусы, дзеды, бабусі, і вось некалькі генерацыяў людзей, якія лічылі сябе беларусамі і якія вось ужо працягвалі гэтую ідэнтычнасць, якую іх нашчадкі успрыялі як ужо сваю арганічную ідэнтычнасць. І, канешне, сёння у сітуацыі, калі ёсць выдатныя такія беларусы, якія ўжо дзесяцігоддзямі актыўныя ў беларускам нацыянальным рухі, гэтак далей, просто казаць, што вось неофіты смаленская, пскоўская, гэтак далей ідэнтычнасці, яны такія самыя беларусы, як вось і гэтыя людзі. Гэта, канешне, мы цудоўна разумеем, што гэта не будзе ўспрынята адэкватна вось нават з гэтага баку, з беларускага. З іншага баку, то бок з смаленскага, пскоўскага і гэтак далей, мы, на жаль, маем сітуацыю, у якой не толькі страчана беларуская мова, альбо крывіцкая мова, крывіцкая гаворка, якая там панавала нават яшчэ у пачатку 20 стагоддзя. Але вось за 20-е гэтае стагоддзе, гэтай расіязацыі, калі гэтыя тэрыторыі яны сталі часткай не толькі Савецкага звязу, як Беларуская Савецкая Рэспубліка, але і вось той самай Расійскай і Савецкай Рэспублікі, адбылася расіязацыя, адбылася русіфікацыя, і гэтыя людзі зараз ужо таксама не ўспрымаюць, я, канешне, маю на ўвазе іх большасць, сябе як беларусамі. Цікава тое, што яны у той жа час, шмат хто з іх, яны адчуваюць беларусаў як нешта роднаснае. Але вось гэтае пачуццё беларускасці, беларускай паўнавартаснай ідэнтычнасці, яно страчана, альбо яно не паспела вось узнікнуць і сфармавацца у гэтая прасторе. Але цікава тое, што пры тым захавалася вось гэтае пачуццё крыўскай ідэнтычнасці, якая, як мы цудоўна ведаем, яна ёсць архаічнай формай беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці, ее, так бы мовіць, этнічным зместам, які існуваў яшчэ до таго, як вось сфармавалася сучасная беларуская нацыя.
Таму пра гэта ідзе мова і ў гэтай брашуры, і вось у цудоўным артыкуле професора Корбута, про які я казаў, што калі толькі ўзнікала беларуская нацыянальная ідэнтычнасць, беларускі нацыянальны рух у 19 стагоддзе, насамрэч менавіта вось крыўская альтэрнатыва, яна была яна насамрэч была першай вось альтэрнатывай, але потым была абрана назва беларуская. Ці гэта кепска, ці гэта добра, гэта ўжо насамрэч пытанне тэарэтычнае, тое, што зроблена, гэтага не зменіш, але вось пры ўсім пры тым, нават калі ўжо была выбрана назва беларуская, вось гэта сувязь беларусаў, нацыянальна свядомых беларусаў, беларускай інтэлігенцыі, навукоўцаў, гэтак далей, з крыўскай традыцыяй, з крыўскай гісторыяй, з крыўскай эстэтыкай, гэтак далей, яно захоўвалось. І гэта тое, што нас насамрэч аб'яднае, таму што яно захоўваецца ў беларускай нацыянальнай традыцыі. І яно таксама, негледзячы на расіязацыю, негледзячы на русіфікацыю, захоўваецца у Смаленшчыне, у Пскоўшчыне, часткова у Цвершчыне, ды і ў Бряншчыне. Хаця насамрэч у Бряншчыне там трошку іншая сітуацыя, там яны больш радзімічы, часткова северане, чым крывічы, але пра гэта насамрэч таксама ідзе мова ў гэтай брашуры, таму што, канешне, крыўская вось гэтая ідэя, яна не ёсць нейкім трайбалізмам вось вузкага такого паразумення крывічоў, якое адмаўляе в існуванні альбо адмаўляе у прычэтнасці к агульнай прасторы нашчадкаў іншых племёнаў, такіх як радзімічы, дрыговічы, а таксама северані і вяцічы. Вось усе гэтыя племёны, выдатны і вядомы беларускі гісторык, ідэолог Ян Станкевіч, і не толькі ён, яны лічылі часткай адзінага прастору, які сфармаваўся вакол крывічоў, але ён, канешне, шырэйшы за крывічоў. Станкевіч его называў великолитвинским простором. Вось таму пра ўсё гэта растлумачана у гэтай брашуре, неабходнасць якой яна узнікае сёння ў сувязі з выклікамі сучаснасці і з адказамі на гэтыя выклікі, аднім з якіх сёння з'яўляецца декаланізацыйны рух. Таму што гэты декаланізацыйны рух у сітуацыі з рэгіяналісцкімі рухамі, з рэгіяналісцкімі праектамі, ён таксама мае вось два вымярэння. Адно з них гэта рэгіяналісцкае, гэта тое, што датычыцца тэрыторыі, але іншае гэта тое, без чаго, мы гэта цудоўна разумеем, немагчыма стварыць жизнездольныя палітычныя супольнасці. Гэта этнічныя, гістарычныя, культурнай ідэнтычнасці супольнасці. Таму вось наша сітуацыя, яна такая, што мы, канешне, мы разумеем нашу спецыфіку. Мы не хацім насамрэч вось рабіць нейкія дадатковыя выклікі для беларускага нацыянальнага руху, якое у сучасным его становішча насамрэч мае дастаткова гэтых выклікаў і без нас, і казаць, што калі ласка, возьмите нас і
прыяднайце нас да Беларусі, гэтак далей. То бок, канешне, мы цудоўна разумеем сітуацыю беларускай апазіцыі, беларускага супраціву, што яны не могуць, а насамрэч большасць беларусаў і не хацяць насамрэч сур'ёзна разважаць пра тое, або прынамсі на гэтым гістарычным этапе прыяднаць да Беларусі Смаленшчыну, Пскоўшчыну і гэтак далей. Таксама, як да гэтага сёння не падрыхтована і іх насельніцтва. Але мы павінны разумець, што тое, пра што кажа Зенон Станіславович, што Мордар павінен быць разбураны, гэта, як пра гэта казаў і я у сваіх падкастах, у сваіх відео на гэтым канале, гэта насамрэч не экстрим, гэта беларускі нацыянальны імператыў. Пакуль Мордар, то бок расійская імперія альбо імперская Расія, а іншай сёння не існуе, і мы не бачым насамрэч ніякай сапраўднай альтэрнатывы. Пакуль яна вось у гэтым выглядзе будзе існаваць, дык існаванне нацыянальнай Беларусі, то бок Беларусі як паўнавартаснай, сувереннай, нацыянальнай беларускай дзяржавы, яно будзе немагчыма. Таму вось знішчанне расійскай імперыі гэта вітальны экзістэнцыйны інтарэс беларускай нацыі, беларускага нацыянальнага руху. Але гэта так не толькі тэарэтычна, таму што гэта не датычыцца толькі татараў, башкіраў, якутаў, гэтак далей, а гэта тое, што датычыцца беспасярэдна суседніх тэрыторыяў, суседніх з Беларусю тэрыторыяў, ад якіх залежыць таксама і яе бяспека, і ў значнай меры і нейкія эканамічныя, сацыяльныя і іншыя працэсы. Таму вось вітальны інтарэс беларускага нацыянальнага руху і беларуская нацыя насамрэч гэта акрэсліць на абшаре сучаснай Расійскай Федэрацыі зону свайго ўплыву, зону свайго гістарычнага інтарэсу, зону сваёй прысутнасці, але, канешне, зрабіць гэта, так бы мовіць, тэхнічна. Альбо гэта не выглядала так, што вось такая, так бы мовіць, агрэсіўная Беларусь проста імкнецца прыяднаць да сябе нейкія вось тэрыторыі, або гэта выглядала як проста развіццё адносінаў вось мясцовымі рэгіяналісцкімі рухамі з носьбітамі мясцовай этна-рэгіянальнай ідэнтычнасці, якая насамрэч роднасная, вельмі роднасная з беларускай ідэнтычнасцю, з яе этнічным зместам. Вось пра ўсё гэта і ідзе мова у гэтым праекце Крымская дэкларацыя, якую мы прэзентавалі у Варшаве в лістападзе мінулага году, і якую мы прапаноўваем прыяць як падмурак для спаўпрацы рэгіяналісцкіх, этнарэгіяналісцкіх рухаў усходняй Крывіі ды беларускага нацыянальнага руху, беларуская нацыянальная грамадскасці. І у будучыні спадзяваемся, што і беларуская нацыянальная дзяржава. Таму тэкст гэтай Крымскай дэкларацыі вы можете лёгка знайти на нашым тэлеграм-канале Смоленская Республики, ён так і называецца. І в адном з закрепаў гэтага канала ёсць гэты тэкст. Дарэчы, прадмова гэтага тэкста ёсць і па-беларуску, і па-расійску, але дасюль вось
тэкст, на жаль, не перакладаны на беларускую мову, але гэта, канешне, неабходна зрабіць. Таму калі нехта з наших гледачоў мае магчымасць якасна, я падкрэсліваю, якасна перекласть гэты текст на беларускую мову, таксама можете написать мне альбо ў каментарах і гэта прапанаваць. Вось таму сёння мы пагутарылі пра гэта, а наступныя разы, спадзяваюсь, мы знайдзем новые цікавыя темы для наших размоў. До побачення!